Добры дзень, паважаныя сябры! Я Суша Валерыя, мне 12 гадоў. І сёння я прэзентую вам верш Уладзіміра Дуболкі «Пальцы жоўтых кляновых лістоў». Пальцы жоўтых кляновых лістоў кнуцца восень схапіць за шыю, не парушыць яе хараство, не парушыць лісты залатыя. Клён у вокны забразгатаў, адгукнулася каніў рэха. Месяц рваў арэхі з куста, раскідаў над сусветам арэхі. Яны ў воўне блакітнай ляглі, сумавала ў даліне ляшчына. Летуценні не змерклі ў галі, летуценняў згасіць немагчыма. Расцярушыцца ўдалі і ўвысь, каб нагадваць аб светлым над чорным, ці пра то, што сумуюць журавы, ненасытна свергочуць жорны. Ліставія не моўкне, шуміць, ад вясны да вясны на прасторах, поверх стрэх і муроў камяніць. Я пабачыў яе учора. Дзесь далёка галосіць сава, небакрай апракінуўся жалем. Людзі любяць душу прасаваць, калі гэта душа чужая.